Ці ведаеце вы, што такое страхавы стаж, без якога ў Беларусі нельга выйсці на пенсію? Страхавы стаж – гэта перыяд, калі за вас выплачваюцца ўзносы ў Фонд сацыяльнай абароны насельніцтва, той самы ФСАН. Зараз у Беларусі неабходна мінімум 20 гадоў страхавога стажу, але ёсць нюансы. У мужчын стаж не залічваецца тэрміновая служба ў войску, а ў жанчын гэта час дэкрэтнага адпачынку, ва ўсіх вучоба на дзённай форме навучання. Стаж можа быць перапыністым, гэта не крытычна. Галоўнае сумарна набраць 20 гадоў. Калі стаж ад 10 до 20 гадоў, пенсію прызначаць пазней, жанчынам з 60 гадоў, мужчынам з 65, і яе памер будзе значна ніжэйшы за сярэдні. Калі стажу менш за 10 гадоў, або яго няма зусім, можна разлічваць толькі на сацыяльную пенсію. Сёння гэта каля 250 рублёў на месяц. Хочаце працяг? Напішыце ў каментарах. Разабраць, як праверыць свой стаж ці як яго дабраць.